каралевы ўсё яшчэ на свабодзе. Усе напужаны. Забойца. Ён пачвара. Ідэальна. Здорово, босс. Ти хто? Звать Німона. Твоя помагатая прибула. Мені не треб? Усім лиходіям треба. Я не лиходей! Сапраўдны лиходей все ще на волі, і мені потрібна допомога. Згода. Кого заб'єм першим? Що? Слухай, я можу нас витягнути, але обіцяй не вар'ятеть. Якої ласки мені тобі вірити? Обіцяєш? Обіцяю! Навіть коли побачиш рог? Рок? Обіцяй! Я обіцяю, що я не звар'ятію! Ваша черга утякать. Ти переворотень! Нападение пошла. Нападение пошла. Ти гэта наўмысна зрабіла. А ти кемлівий бот. Усякая усялякая перамога. Калі хто і можа знасціпала, гэта я. Брусі, сапраўды лічыць, што я забойца. Тебе здрадзіў чалавек, якому ты давяраў. Бо калі людзі бачаць у табе ліхадзея, ты ім і будзеш. Думаеш, заўважылі? Так. Чаму ты валэндаешся з пачварай? Не кліч яе так! Часам свет штурхае цябе. Але разам мы можам штурхнуць яго ў адказ. Яна разумная, добрая і даволі далікатная натура. Ён толькі што ў латы напрудзіл. Прямо ў латы. Мне падабаецца, да чаго ўсё ідзе. Давай малаціць. Жалезна. Я застануся твоёй памагатай навечна. Без паварота. Ты могла б быць з сабою. Не разумею. Нейкая бязглуздзіца. Годзе, бос, усё проста. Спадабалася? Палец уверх. Не спадабалася? Палец уніз. У каго 4 адзінцы і талент ціснуць лайкі?